Ну что, самое шире и самое душевное привитание от программы «Настрой» на Першем национальном канале Белорусского радио. С вами сегодня мы, у меня Делько. Евген Ермалкович. Татьяна Гулейко. Ну и побач с нами София Миронова. Зараз час гороскопу, але мы с Татьяной Гулейко не можем просто так его зачитать для вас. Ну, треба ж подрихтоваться. 3, 4. Так, вось. Так, мы готовы читать гороскоп. Зорки сябры. Про зорки. Зорки про... Да, да. Сябры, гороскоп у нас специфичный, ён тематичный. Вот в этот раз мы читаем на наступный тыдень про ежу. Что треба есці. Так. І як? Давай, я першая. Пачынай. На гэтым тыдні авены, гэта я пра вас, у вас будзе мноства магчымасцяў для росту і крэатыўнасці. Рэкамендуюць вам уключыць у свой рацыён арыгінальныя прадукты, ну, напрыклад, экзатычныя, экзатычную садавіну ці незвычайныя спецыі. Акунуцца, так бы мовіць, можна вам у свет новых густаў. И не бойтесь экспериментовать с ежей. Ага, а лишь не забывайтесь, что лепше свое. Купите себе ананас. Ага, а на вас? А так, на вас. А на вас. Тяльцы, на гэтым тыдні важно засяродиться на комфорте и добробыте. Рекомендуем вам харчоваться сытной и поживной ежей. Например, каши, свежая гародніна и здоровые тлушчы. Вот так. Створайте утульную простору для себе и отрымливайте асалоду от густу ежи. Вот так, Татьяна. Близняты. А, про меня. И снова я писал, так? Евген Ермалкович пишет про себе, так что всем близнятам Евгену Ермалковичу присвячается. Давай. Вас чекает цікавый и динамичный тыдень, полный новых знакомств, пригод. Рекомендую вам харчоваться разностайной ежей. Угу. Например, орешки пожевать, так. Садовину, салатик какие-нибудь. Морковочку погрызти. Так, так. И, ну, что-нибудь там, яблочек, альбо бурачок, який з'їсти. А про мясо ничего? Про мясо у тебя ничего. Як я себе так обделил? Так что блукайте по супермаркете и открывайте для себе новые продукты. Ой, а не мясо. Пойду вечера блукать по супермаркете, меня там уже все ведают. Так, каждый ну что? Вечер треба ходить. А я и хожу каждый вечер. Так, свеженькое готовлю. Ось так? Могу, умею, практикую. У музеи треба ходить, а не у супермаркеты. Выбачайте. Сябры, давайте далей. Угу. Хто у нас там? Ракі. Ракі. На гэтым тыдні вы можаце адчуваць эмацыйную напружанасць. Рэкамендуюць зоркі вам сілкавацца ежай, якая спрыяе заспакаенню. Таму, напрыклад, паешце рыбкі, ці зялёнай гарбаты папіце, ці авакада, глянек, модна. Так, ну і што яшчэ там? Змясціце прыгатаванне ежы ў рытуал, каб стварыць гармонію і спакой. Ну, вось ну, хоча так. І зрабіць прыгатаванне ежы рытуалам. Ну, хай будзе так, тады тоже можна. Ой, львы, ваша энергічная і прывабная я будзе на вяршыні на гэтым тыдні. Вам рэкамендуюць зоркі эксперыментаваць мясо. З новымі рэцэптамі і спалучэннямі ў ежы, каб здзівіць і пацешыць вашых гасцей і саміх сябе. Дык мяса дзе? Атрымлівайце асалоду ад ежы, падзяліцеся сваім запалам з іншымі. Яўген, а мяса, мяса пакуль што няма ні ў кого. І ў Львоў няма мяса? Няма. Ось дзе вы, можа, ім пашу. Так, девы. Так, гэты тыдзень будзе спакойным і практычным для вас. Рэкамендуюць зоркі вам арыентавацца на ежу, якая дорыць вам энергію і пажыўныя рэчывы, напрыклад, свежая садавіна, гародніна, кашы. Усё вельмі пазітыўна. Беражыце сваё здароўе з дапамогай пажыўнай і збалансаванай ежы, вось такой сумнай ежы. А мы же кто и любит? Ну, ты выбачайте. Ведаешь, коли мы голодные, да читаем гэты гороскоп, это увогуле цудоўный тыдзень будет, особливо сегодняшний день. Разгрузочный тыдзень. Шали, на гэтым тыдні ваш приоритет гармония и баланс. Это ведаешь, як раней там по телевизору читали. Ага, ставьте трохлитровики каля экранов. Рекомендуют уживать ежу, якая сприяє уравноваженному стану, например, легкие салаты, адвары, ці садовину. Створите эстетичную приемную страву и потешьте гармонией себе и тих, кто вокруг вас. Бедные мужики, у семьях яких жонки шали, и они наготовить вот этой вот а уяви, капусты. А ободва шали. А, дзе тады добра, а так мужык жа хоча, каб як сеў пасля працы, кумпяк якую, скварчыну з'еў з бульбачкай, а яму жонка,
Ешь капустку. По гороскопу у нас капустка. Так, скорпіёны, на гэтым тыдні вы будзеце адчуваць інтэнсіўную эмацыйную сілу. Рэкамендуюць зоркі вам харчавацца ежай, якая дапаможа вам выстаяць перад стрэсам і забяспечыць эмацыйную стабільнасць. Уключыце ў свой рацыён морапрадукты, яйкі ці арэхі. Ну тут уже лепш. Ну ўжо бліжэй да мяса. Ужо бліжэй, так. Так, ну што далей? Карасіка, карпіка ці чаго-небудзь. Стральцы, хочаш я пра цябе пачытаю? Ну давай. Стральцы, гэта я Татьяна. І ўсе астатнія. Так. На гэтым тыдні ваш запал і жаданне спазнаваць новыя гарызонты будуць на піку, Татьяна. Рэкамендуюць вам зоркі эксперыментаваць з кулінарнымі кірункамі, якія вы раней не спрабавалі. Апускайцеся ў культуру інших країн праз їх кухню. Люблю всякі ф'южн, там кімчи і востреньке так само. Да. Ну, гляді, тоді вертайся у білоруську там кухню тоді назад. Добре? Ну, я і білоруську люблю, все люблю, по мені бачно. Ну, да. Ладненькая такая. Так, козероги, на гэтым тыдні вам спатрэбіцца стабільнасць і такое ўмацаванне. Рекомендуюць харчавацца ежай, якая забяспечыць вам енергію і сілу. Наприклад, мяса, зеляніну да мяса і здаровыя вугляводы. Гэта проста цудоўна для казярогаў. Шчасліўчыкі. Пра сваю ежу стварайце надзейнасць і упэўненасць. Ну, канешне, калі ёсць мяса. Ага. Так, ну што далей? Вадалей, на гэтым тыдні вы будзеце сапраўдным энтузіястам і даследчыкам. Рэкамендуюць зоркі вам ўжываць у ежу тую ежу, якая стымулюе ваш розум і творчае мысленне. Напрыклад, рыбу блакітную, рыбу ешце, так, свежую гародніну ці зялёны чай. Будьце адкрытымі для новых ідэй і натхненню. Ну, вось снова без мяса. Рыба. Рыбы. Самый лепший козерог покуль. Ну, давай. Рыбы. На гэтым тыдні ваша интуиция и внутренняя гармония будут пераўзыходзіць усе чаканні. Вам рекомендуюць зоркі умацоўваць сваю эмацыянальную сувязь праз харчаванне, напрыклад, рыбу, ягоду ці зеляніну. Даверцеся сваім унутраным адчуванням і атрымлівайце асалоду ад ежы, якая прыносіць вам натхненне. Ну, вось такі... Будзьце ёгай. Да, вось такі гараскоп, шаноны сябры, тэматычны на наступны тыдзень ад нас, ад Татьяны Гулейкі. Яўген Ермалковіч. Так, на першым канале Беларускага радыё. Так, ну крышку з гумарам, канешне, вы ж разумееце. А як інакш? Але тым не менш трэба прыслухацца. Так, сачыце за намі ў сацыяльных сетках і далучайцеся ў прамых эфірах. Да сустрэчы!